Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. У эфіры навіны час мясцовы, у студыі Алеся Ушакова і галоўнае сёння. І рапс, і пшаніца. На полях района уборочная кампанія набірае сілу. Гаспадаркі заканчваюць уборку рапса. Турэц-баяры перажылі эвакуацыю. Тут праходзілі здымкі шматсерыйнага фільма пра чарнобыльскую катастрофу. На сустрэчу з паэтам у Ракуцёўшчыне ў нядзелю адбудзецца традыцыйнае свята паэзіі, прысвечанае Максіму Богдановичу. І рапс, і пшаніца. На полях района уборачная кампанія набірае сілу. Гаспадаркі заканчваюць уборку рапса. Тут здзівілі ўсіх ураджайнасцю маслічнай культуры сяльчане з Гарадзілава. 36 цэнтнераў з гектара бяруць на круг механізатары. У той час, як сярэднерайонны паказчык амаль у 2 разы меншы. Жніво зерневых культур камбайнеры пачалі з азімы пшаніцы. У першую чаргу з падгарэлых участкаў. І хаця ўбрана толькі 8% ад запланаваных плошчаў, у фонд дзяржзаказу перададзена ўжо першыя 302 тоны хлеба. Паралельна са жнівом на полях вядзецца уборка саломы і працягваецца нарыхтоўка кармоў для грамадскага статка. Праца сельгастэхнікі ў онлайне. У Мінскай вобласці працу трактароў у полях будуць адсочваць па сетцы. Як паведамляюць ва ўпраўленні механізацыі інвестыцый камітэта па сельскай гаспадарцы харчавання Мінаблвыканкама, на рухавікі тэхнікі усталююць датчыкі сачэння, з дапамогай якіх будзе магчыма ў онлайн-рэжыме назіраць за падрыхтоўкай глебы пад сяўбу азімых культур і аналізаваць нагрузку трактара. Праграму плануюць усталяваць 24 ліпеня. Так ужо ў бліжэйшы час прама са сталіцы змогуць адсочваць працу ў кожным раёне цэнтральнай вобласці. Увядзенне такога ноу-хау стала магчымым дзякуючы з'яўленню новых трактароў у гаспадарках вобласці. Усяго плануецца закупіць 150, з іх 44 ўжо ў распараджэнні аграрыяў. Акрамя таго, у гэтым годзе ў вобласці з'явілася 64 новых кормаўборачных камбайны і 100 збожжаўборачных. Аварыя з удзелам веласіпедыста. Сутыкненне адбылося 17 ліпеня о 15 гадзіне. Вадзіцель 79-го года нараджэння за рулём аўтамабіля «Фіат» рухаўся па вуліцы Віленскай у напрамку вялікага гасцінца, калі сутыкнуўся з дарожным веласіпедам «Аіст». Яго кіроўца, мужчына 1937 года нараджэння, выехаў на перакрыжаванне, нягледзячы на наяўнасць пешаходнай дарожкі і пешаходнага перахода. Да таго ж на чырвоны сігнал светлафора. В результате ДТП велосипедист получил телесные повреждения, в связи с чем был доставлен в реанимационное отделение Молодеченской ЦРБ. По данному материалу УГАИ Молодеченского РОВД проводится проверка. Дорожна-аўтамабільная інспекцыя Маладзечанскага РАУС нагадвае, што пры адсутнасці спецыяльнай дарожкі веласіпедысты павінны рухацца па абочыне дарогі, тратуару ці пешаходнай дарожцы, але не ствараючы перашкоды для іншых удзельнікаў дарожнага руху. УГАИ Молодеченского РОВД предупреждает велосипедистов, а также пешеходов о соблюдении правил дорожного движения. Также рекомендует быть предельно внимательными при пересечении проезжих частей, а также при движении у края проезжей части. Не допускать своими действиями нарушения правил дорожного движения. Адпускны сезон, адпачынак за мяжой і пакупкі. Мінская рэгіянальная мытня нагадвае маладзечанцам аб лімітах на ўвоз тавараў на тэрыторыю Рэспублікі Беларусь. Сярод папулярных пакупак прадукты харчавання, алкаголь і тытунёвыя вырабы. Абмежаванняў па ўвозу прадуктаў харчавання ў Беларусь няма, акрамя абмежаванняў па вазе прадукцыі. Калі казаць пра алкаголь і тытунь, то тут ліміты строга абмежаваныя. Нормы, соответственно, составляют для алкогольной продукции, включая пиво, это 3 литра на человека, а табачной продукции это 200 сигарет, либо 250 грамм табака, либо 20 сигарил, либо же в совокупности табачных изделий не больше 250 грамм. По продуктам питания на каждое физическое лицо, перемещающее продукты питания, беспошлино ограничение существует в рамках общих ограничений, то есть 50 килограмм при перемещении не чаще, чем раз в 3 месяца, и 20 килограмм при перемещении чаще, чем раз в 3 месяца. Но следует отметить, что до 5 килограмм продуктов питания вам нет необходимости получать никакие разрешительные документы для ввоза в Республику Беларусь на продукцию
продукты питания. А если уже вы ввозите более 5 килограмм, соответственно, вам необходимо получать соответствующие, предъявить таможенные органы, соответствующие фитосанитарные либо ветеринарные сертификаты из страны, где вы приобрели эти продукты питания. Пры гэтым трэба адзначыць, што забароны і абмежаванні на вываз прадуктаў харчавання, алкаголя і тытунёвых вырабаў заканадаўствам мытнага саюза не ўстаноўлены. Што тычыцца перамяшчэння дадзенай прадукцыі ў рамках Еўразійскага эканамічнага саюза, то ў межах мытнай тэрыторыі фізічным асобам тавары можна перамяшчаць свабодна. Мінская рэгіянальная таможня нагадвае, што ў склад ЕАЭС уваходзіць Расія, Казахстан, Рэспубліка Арменія і Кыргызская рэспубліка. Невядомыя выкралі аўтамабіль. 16 ліпеня ў дзяжурную частку Маладзечынскага РАУС паступіла паведамленне аб тым, што каля дома нумар 11 па вуліцы Францыска Скарыны знік аўтамабіль. Машына была прыпаркавана ўладальнікамі на стаянцы ў двары дома напярэдадні інцыдэнта. А з раніцы аўтамабіля на месцы не аказалася, і да цяперашняга часу ён пакуль што не знойдзены. Супрацоўнікамі следча-аператыўнай групы праводзяцца следчыя мерапрыемствы і высвятляюцца абставіны справы. Группой был проведен осмотр места происшествия. В настоящий момент изымаются видеозаписи с прилегающих территорий камер видеонаблюдения. Проводятся следственные действия. Автомобиль до настоящего момента не обнаружен. Таким образом, Маладечским РОСК РОВД разыскивается автомобиль марки ВАЗ-21013, регистрационный номер 8929 ОАТ. Просьба граждан, которым повстречается данный автомобиль, обратиться в Маладечинский РОВД по телефону 102. Бяспечныя канікулы. Па традыцыі супрацоўнікі агітацыі прапаганды ДАІ Мінскай вобласці кожнае лета з пачаткам школьных канікул выязджаюць у дзіцячыя лагеры. Адно з такіх прафілактычных мерапрыемстваў адбылося на тэрыторыі Маладзечынскага раёна ў аздараўленчым лагеры Іволга. З падрабязнасцямі наш карэспандэнт. За 6 месяцев 2018 года на территории Минской области отбылося 39 дорожно-транспортных здарэнняў з удзелам дзяцей. Таму акцыя «Бяспечныя канікулы» накіравана на недапушчэнне ДТЗ з удзелам непаўналетніх. Як адзначаюць супрацоўнікі ДАІ, іх праца прыносіць станоўчы вынік, улічваючы факт, што дзеці летом у большай ступені знаходзяцца адні дома. Не то, что там не знают правила дорожного движения, но на какое-то время они расслабляются и забывают их. Поэтому наша задача, наша цель сотрудников госавтоинспекции, вот когда мы приезжаем на такие профилактические беседы, еще раз напомнить детям любых возрастов, как маленьким, так среднего возраста, детям постарше, о безопасном поведении на дороге. Прадухіліць здарэнне галоўнае, да чаго імкнуцца супрацоўнікі ДАІ. За гэтымі словамі стаіць жыццё дзіцяці і яго здароўя. Дзеці заўсёды цікаўныя і добра ўспрымаюць любую інфармацыю. Навучыць прытрымлівацца атрыманых ведаў і прымяняць іх на практыцы мэта візіта работнікаў Дзяржаўтаінспекцыі. Дарослыя, грэбуючы ПДР, показывают своим и чужим детям антиприклады. Ежедневно воспитатели на отрядах проводят обучение мерам безопасного поведения в лагере, и эти обучения проходят по разным темам. Сегодня, например, тематической такой беседой было правило дорожного движения, правила поведения на дорогах. За одну змену ў лагеры праходзяць рознатэматычныя мерапрыемствы. Частка з іх арыентавана на бяспеку ў побыце, правілах паводзін на вадзе, дарозе, а таксама пры пажары. Супрацоўнікі ДАІ правялі віктарыну, инструктаж о правилах дорожной безопасности и вручили памятные призы всезнайкам. Многие водители жалуются, что дети перебегают дорогу. Опять же, мы об этом говорим в лагерях. Ребята, опять же, скоро начинается учебный процесс. Надо вести себя на дороге правильно и грамотно. Вот это мы не должны забывать. Поэтому, уважаемые взрослые, чаще напоминайте детям, как необходимо себя вести на дороге, что мы и делаем. Сумеснае фото стало фіналам акцыі «Бяспечныя канікулы», якая працягнецца ў Мінскай вобласці да канца дзіцячага адпачынку. Святлана Кіслая, Валентина Трубач, Іван Балкоў, МКТБ. Турэц-баяры перажылі эвакуацыю. З 17 па 22 ліпеня тут праходзілі здымкі шматсерыйнага фільма пра чарнобыльскую катастрофу. Драма тэлеканала НТВ ахоплівае розныя храналагічныя моманты аварыі ў Прыпяці і навакольных мясцінах. З падрабязнасцямі наш карэспандэнт.
У аснове сюжэта падзеі чарнобыльскай аварыі за некалькі гадзін да ўзрыву, сам узрыў і першыя тыдні месяцы пасля катастрофы. Без дэтэктыўнай лініі таксама не абышлося. У Припяць камандзіраваны падпалкоўнік ваеннай контрразведкі, каб устанавіць месцазнаходжанне супрацоўніка ЦРУ, які падазраецца ў шпіянажы. І зразумела, акцёры і рэжысёр не маглі абысці бокам трагедыі і драмы тысяч звычайных людей и ликвидаторов аварии. Я очень надеюсь, что типаж людей, грим, костюм и все, что связано с автомассовкой, просто массовка, но мы очень стараемся, чтобы это было ощущение тех времен. А Турец-Бояр, замечательный городок, в котором, как мне кажется, точно совершенно атмосфера передается. Продюсеры фильма старались максимально передать глядачу атмосферу другой половины 80-х. Там здымки ведутся в невеликих городах Беларуси: Мазырыс, Слуцку, Хотимску. Вёска Турец-Бояр и яе жыхары таксама трапяць у кадр. Калі начныя здымки ў нашым наваколлі праходзілі ў асноўным з удзелам вядомых мэтраў кіно Дмітрия Ульянова, Игора Пятренко, Александра Ильина, то днем актеры и российские, и белорусские удзельничали только в эпизодах. Уся дворовая пляцовка была отдадена аматорам и стала сценой массовой эвакуации жихаров Припяти. Любая роль важная, в данном случае роль чиновника, представителя горсовета, который руководит эвакуацией. Сложный процесс, очень большая масса народа, неразбериха, никто не понимает, что происходит. Вот это надо и сыграть, передать в кадре. Сотні маладзечанцаў і мінчан ад піянераў да пенсіянераў цяпер ведаюць, як здымаецца кіно. Многія паўдзельнічалі адразу ў некалькіх эпізодах. Неацэнную дапамогу адміністратарам аказаў інтэрнэт. Акцёраў для масовак набирали праз социальные сетки. Мы снимаемся на съемочной площадке уже с 6 утра и будем работать до 8 вечера. Нам выдали одежду, и наши родители сказали, что она очень похожа на 80-е. Мне очень понравилось сниматься в этом фильме. Я играла девочку, которая собиралась эвакуироваться. Мне очень нравится сниматься, и я очень надеюсь, что я увижу себя в будущем фильме. У тым, што акцёрскі хлеб не мёд, самадзейныя артысты пераканаліся на ўласным вопыце. Эпізоды эвакуацыі, якія ў фільме зоймуць не больш 4-5 хвілін, здымаліся практычна цэлы дзень. Выйсці з дому з чамаданамі, правесці дзяцей, сесці ў аўтобусы – усё як у маі 1986 года, пачынаючы ад плакатаў і чырвоных сцягаў на пад'ездах дамоў і заканчиваючы жоўтым міліцэйскім уазиком и венгерскими икарусами. Одна сцена, но много раз ее проигрывают, и сначала идут репетиции сцены, а потом уже дубль пишут, как бы, и несколько дублей пишут. Из-за этого очень устаешь. Ну, плюс жара, конечно, вот это вот все сказывается. Но вот. Очень интересно. Но интересно очень. Да. Ассистенты режиссеров помогают, объясняют все. Да, то есть подсказывают, как лучше сделать, как лучше стать. Как сесть, как пройтись, куда пройтись, как правильно это сделать. Хорошая режиссура у них. Работай мясцовых акцёраў масоўцы рэжысёр задаволены, а тыя, у сваю чаргу, і ганарарам, і знаёмствам з расійскімі кіназоркамі. Сваю ігру жыхары Турец-Баяру і Маладзечна убачаць у фільме пра Чарнобыль не раней, чым у наступным годзе, а да лістапада будуць падарожнічаць у мінулае з акцёрамі і жыхары іншых населеных пунктаў Беларусі. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ. На сустрэчу з паэтам у Ракуцёўшчыне ў нядзелю 29 ліпеня адбудзецца традыцыйнае свята паэзіі, прысвечанае Максіму Богдановичу. Летам 1911 года паэт наведаў Беларусь. У фальварку на Маладзечаншчыне класік правёў 2 месяцы, і гэты перыяд яго творчасці крытыкі вельмі часта параўноўваюць з болдзінскай восенню Пушкіна. З-пад пяра нараджаліся вершы і паэмы, якія потым увайшлі ў залаты фонд беларускай літаратуры. Сёлета ў Ракуцёўшчыну, як заўсёды, збяруцца масціты і пачынаючыя майстры паэтычнага слова, беларускія песні, барды і творчыя калектывы. Таксама арганізатары свята падрыхтавалі для гасцей цікавую забаўляльную праграму, квесты, батлеечнае прадстаўленне, салонныя гульні 19 стагоддзя. Гэта ўся інфармацыя, якую мы паспелі вам расказаць. Якім будзе надвор'е, глядзіце адразу пасля кароткай рэкламы. Усяго добрага і да сустрэчы!